Дарагія браты і сёстры, дарагія тэлегледачы, у гэты позні час вас вітае Віцебская дыяцэзія і тэлеканал Віцебск. Сёння мы станем сведкамі і ўдзельнікамі святкавання Вялікадня, найвялікшага свята ў каталіцкім касцёле. Вернікі на працягу ўсяго Вялікага посту рыхтаваліся да перажывання таямніцы Хрыстовага ўваскрасення. Трансляцыя пасхальнай вігіліі у прамым эфіры адбываецца з касцёла Езуса Міласэрнага ў Віцебску. Гэты касцёл з'яўляецца маці ўсіх касцёлаў Віцебскай дыяцэзіі, таму што носіць тытул катэдры. Менавіта тут моліцца за сваіх дыяцэзіянаў і кіруе Віцебскай дыяцэзіяй біскуп Олег Буткевіч. Сёння ён таксама ўзначаліць святочную літургію. Мы бачым працэсію, якая вырушыла з касцёла і набліжаецца да вогнішча, распаленага ля яго. Навокал цёмна паўсюль паўзмрок. Гэта сімвалізуе стан чалавецтва, якое прабывала перад прыходам Хрыста ў цемры граху. Зараз мы пачуем, як галоўны цэлебрант сённяшняй літургіі звернецца да прысутных з уступнымі словамі. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Супокой вам. Дорогие браты и сестры, у гэтую найсвятейшую ноч, калі наш Пан Езус Христос перайшоў ад смерці да жыцця, касцёл кліча сваіх дзяцей, рассеяных па ўсім свеце, сабрацца на чуванне і малітвы. Калі мы ушануем памяць Пасхі нашага Пана, слухаючы Яго слова і здзейсняючы ягоныя таямніцы, будзем мець надзею на удзел у Яго перамозе над смерцю і жыццё разам з ім у Богу. Молимся. Боже, Ты праз свайго Сына спаслаў верным агонь Тваёй славы, асвяці новы агонь, і праз гэтае пасхальнае святло запаліў нас жаданне неба, каб мы з чыстым сэрцам змаглі прыйсці да святла вечнага праз Христа Пана нашага. Толькі што мы чулі, як адбылося пасвячэнне агню. Для чалавека агонь з'яўляецца перш за ўсё вялікім дарам Бога, без якога жыццё на зямлі стала б немагчымым. Агонь сабірае вакол сябе людзей, каб даць ім так патрэбную цеплыню і становіцца правадніком, асвячаючы людскія шляхі. Зараз біскуп Олег Буткевіч крэсліць святыя знакі на пасхальнай велікоднай свечцы. Альфа і Омега. Яму належыць час і вечнасць. Яму хвала і валадарства праз усе векі вечныя. Амен. Праз свае святыя раны, слаўныя, няхай сцеражэ і ахоўвае нас Христос Пан. Амен. Зараз біскуп запальвае пасхал ад асвечанага вогнішча.
Менавіта Христус першы прайшоў праз брамы смерці і стаў святлом, паказваючым адзіную праўдзівую дарогу. Дарогу ад самоты, страху, эгаізму да збаўлення, якое грунтуецца на любові да Бога і іншага чалавека. Святло Христа, які ухваліў воскрос, нехай разгоніць цемру наших сэрцаў і думак. Амен. Вуглі з асвечанага вогнішча пакладзеныя ў кадзельніцу, і цяпер мы бачым, як працэсія кіруецца ў бок касцёла. Наперадзе нясецца пасхал, сімвал уваскрослага Хрыста. Звонку з цемры мы ўваходзім у касцёл за святлом Хрыста. Гэта святло веры, праўды і любові, святло нашай надзеі. Святло Христа. Мы чуем спеў «Святло Хрыста» і радасны адказ вернікаў «Дзякуем Богу». Дзякуем за тое, што Христос ужо сярод нас, што Ён сапраўдны пераможца і наш вызваліцель. Святло Христа. У цэнтры касцёла зноў загучалі словы «Святло Хрыста», і вернікі адказалі «Дзякуем Богу». На гэтым месцы мы бачым, што біскуп Олег Буткевіч і прысутныя святары дзеляцца агнём з блізкімі людзьмі, з вернікамі. І агонь з асвечанага пасхала перадаецца да ўсіх людзей, якія прыйшлі сёння на урачыстую пасхальную літургію. Святло Христа. Трэці раз загучалі словы «Святло Хрыста» з радасным адказам вернікаў «Дзякуем Богу». Вось і настаў момант, калі ў касцёле запальваецца поўнасцю святло, і цемра бясследна знікае.
Пасхал змяшчаецца ля алтара на бачным для ўсіх месцы, як сімвал пастаяннай прысутнасці Хрыста ў сваім касцёле. Экзультат – гэта старажытны пасхальны гімн, які увасаблівае ўсю праўду і веліч сённяшняй святой пасхальнай ночы. Пачынаецца ён з радаснага вокліча «Радуйцеся». Радасць Христовай перамогі над смерцю, грахом і шатанам. Гэта радасць усяго нябеснага касцёла, анёлаў і святых. Таму, услухоўваючыся ў гэтую прыгожы гімн, хочам праслаўляць Езуса Христа воскресным. Толькі што мы пачулі каментары, які распавядае пра экзультат, велікоднае пасланне, якое гучыць у пасхальную ноч. Наступае спеў гэтага велікоднага паслання, гімна, які праслаўляе Хрыста, святло свету. У даўнія часы Бог вёў народ Ізраіля праз пустыню ў кірунку зямлі абяцанай з дапамогай агню, у якім прысутнічаў сам. Мы ўсе ад моманту нашага хросту ідзём да нябеснай айчыны, шляхам, які асвячае нам сваім навучаннем і прыкладам уваскрослы Христус. Хто ідзе за ім, ніколі не застаецца ў цемры граху. Святар акаджвае літургічную кнігу з экзультатам і таксама сам пасхал, які быў асвечаны на вуліцы. Гэта знак пашаны да Езуса Хрыста, які рассейвае цемру нашых грахоў, які сваім святлом асвятляе нашае жыццё. Узрадуйтеся уже хоры анёлов в небе, узрадуйтеся Божия слуги, няхай званы обвешают збавление, бо на корысть великого володара перемога. Веселися и земля, обрамененная узнесным бляском, бо освятил тебе промень с предвечного володара. Целый свет нехай чує, что вызволился от темры. Узрадуйся, костеле наша Мати, оздобленный зяньями с крестага святла, и няхай лучным śpiewam наполнится этая святыня. А вас прошу, браты наимилейшие, что захопляетесь ясностью этого святого полымя, как разом со мною призывали милосердность у всемогутного Бога. Няхай же той, кто без моих заслуг учинил меня своим слугою, наполнить меня светлом, как смог я вознести хвалу этой свечцы. Пан с вами. И с духом Твоим. Гору сердце
нашому. Ад першых стагоддзяў існавання касцёла запальванне свечкі заўсёды лучылася з падзякай. Менавіта такім чынам нарадзіўся пасхальны гімн «Экзультат», які мы зараз чуем. Яго спявалі ў Рыме ўжо ў 7 стагоддзі. Адбываліся шматлікія літургічныя рэформы, але гэты цудоўны твор касцёльнай музыкі заставаўся і застаецца нязменным элементам велікоднай літургіі. «Экзультат» праслаўляе ўсе каштоўныя рэчы, якія чалавецтва атрымала дзякуючы святлу. Але, перш за ўсё, гэта гімн падзякі Богу за Хрыста, які стаў сапраўдным і самым каштоўным святлом для свету. Тыя пасхальныя святы, падчас якіх забіваюць сапраўднае ягнятка, яго крывёю асвячаюцца дамы вернікаў. Гэта тая ноч, у якую ты вывеў з Егіпту наших прайцоў, сыноў Ізраэлевых, і па сухім дне перавёў праз чырвонае мора. Гэта тая ноч, якая святлом вогненнага слупа грахоў рассеяла цемру. А сёння гэтая ноч усіх веруючых у Хрыста на ўсёй зямлі вызваляе ад даўніх правінаў і змроку граху, вяртае ласку і злучае ў супольнасць святых. Гэта тая ноч, у якую Христос, разорвавши путы смерти, пераможцам выходить з падземных нетраў. Нічога б мы не атрымалі з дару жыцця, калі б не прыйшло збаўленне. О, якая ж дзівосная для нас Твоя ласка! О, якая невымоўная любовь! Каб адкупіць слугаў, Ты аддаў Сына. О, сапраўды, абавязковым быў грэх Адама, бо яго згладзіла смерць Христа. О, шчаслівая віна, якую знішчыў так вялікі адкупіцель. О, сапраўды благаслаўлёная ноч, бо толькі яна была годнаю ведаць час і гадзіну, у якую Христос паўстаў з мёртвых. Гэта тая ноч, аб якой напісана, і ноч, як дзень, будзе яснай, а таксама ноч маё святло і мая раскоша. Святасць гэтай ночы праганяе злосць
змиває провини і вертає ласку упавшим, а засмученим радость. Знищає ненависть, яднає в згоді, і скарає земные улады. У эту ночь полную ласки прими, святый Ойче, вечеровую ахвяру прославления, якую Тебе складає святый костел, урочисто ахвяруючи руками своих слугов этую свечку. Плен праці пшалі нарою. Мы уже ведаем значение этого воскового светоча, який на ушанование Бога запаливає яркий пламень. Хоть он отдає частку своего святла, однак же застається неизменным и ничего не губляє. Божий віца воскам, які дала працовитая пчала, каб утворить гэтую каштовную походню. О, сапраўды благословленная ночь, у якую злучается земное с небесным, а справы боские с людскими. Тому просим Тебе, Пане, каб светать, что на хвалу имя Твоего ахвярованы, нестом напалы мне, рассеивающую темру этой ночи. И принятый Тобою, як приемный водар, нехай злучится со святлом небесным. Нехай же он полемнее аж до свитания, покуль не взыйде заправдное солнце. Иисус Христос, Твой Сын из мертвых повсталый, який освятил род людский своею ясностью, и с Тобою живе и владарить на веки вечные. Святар закончыў спяваць экзультат, і цяпер наступае другая частка пасхальнай вігіліі – літургія слова. Галоўны цэлебрант заахвоціць нас да слухання Божага Слова, якое ратуе, узмацняе і прыносіць збаўленне. Сённяшняя літургія слова незвычайна багатая і змяшчае некалькі чытанняў. Урочисто распочавши пасхальную вигилию, со спокойным сердцем послухаем Божие Слово, розважаем, як у минулые часы Бог збавіў свой народ і нарэшце паслаў нам свайго Сына як Адкупителя. Молимся, каб Бог завершыў пасхальную справу збаўлення і прывёў нас да поўнага адкуплення. Присядем. Описание створения свету является гимном веры дзеля ушанования Створителя. Корона створения человек в образ и подобенство Бога. Воскреслый Христос – это новый Адам. Праз Христа, праз Его хрещение мы отрымливаем Его новое житье.
пачатак першай кнігі Святога Пісання апісвае нам стварэнне свету і стварэнне чалавека. Жывіце і размнажайцеся, напаўняйце зямлю, валодайце ёю. Бог закладае ў чалавецтва вялікі патэнцыял, які можна раскрыць толькі ў супрацоўніцтве з Божай ласкай. На пачатку стварыў Бог неба і зямлю. І сказаў Бог: «Учынім чалавека паводле нашага вобразу і нашага падабенства. Няхай пануе над рыбамі марскімі, над птаствам нябесным, над жывёламі, над усёю зямлёю і над усялякім паўзуном, што поўзае па зямлі. І стварыў Бог чалавека паводле свайго вобразу, паводле Божага вобразу стварыў яго, стварыў мужчыну і жанчыну. І благаславіў іх Бог, і сказаў ім: «Пладзіцеся і размнажайцеся, напаўняйце зямлю і валодайце ёю, пануйце над рыбамі марскімі, над птаствам нябесным і над усімі жывымі істотамі, якія рухаюцца па зямлі». І сказаў Бог: «Вось я даю вам усялякую траву, што рассявае насенне па ўсёй зямлі, і усялякае дрэва, плод якога рассявае насенне, каб яны былі вам на спажытак, а ўсім жывым істотам на зямлі і усялякаму нябеснаму птаству і ўсяму, што поўзае па зямлі і мае ў сабе дыханне жыцця, я даю на спажытак усялякую зеляніну». І так сталася. І ўбачыў Бог усё, што Ён стварыў, і было яно вельмі добрым. Гэта Слова Божае. Няхай сидзе Дух Твой і землю обновить. Няхай сидзе Дух Твой і землю обновить. Благослови душа моя Пана, Пане Боже мой, Ты вельми великий, Ты обрануся у величи красу, Ты охинуся святлом быть сам шатай. Няхай сидзе Дух Твой і землю обновить. Ты умацаваў зямлю на яе основах, не пахіснецца яна ніколі. Безданню, як вопраткай, пакрыў яе, па-над горамі узніклі воды. Няхай сидзе Дух Твой і землю обновить. Ты криницы посылаешь у долины, поміж гор тякуть яни, над ими живуть птушки небесные, і сярод листя спявають. Няхай сидзе Дух Твой і землю обновить. З вишині своєї Ти поїш гори, пленом справ Твоїх земля насичається. Ты чинишь, что растет трава для живёлы, и рослины на корысть человеку, каб он здобывал хлеб земли. Няхай сидзе
Благослови душа моя Пана. Усемогутный, вечный Боже, дивосный Ты во всех Твоих справах. Ученик оботкупленный Тобою народ заразумел, накольки цудовной была справа створення на початку, і яще цудовніша й справа откуплення у повні часу. Коли як пасхальне ягньо был охвярованы за нас Єсус Христ, який живей и володарит на веки вечные. Ахвера Абрахама, якой з'являецца яго адзіны сын Ісаак, гэта прадказанне ахвяры Хрыста, адзінага сына з прадвечнага Айца. Уратаванне Ісаака ад смерці – гэта ўзнагарода за веру Абрахама. Наше воскрешение у Христе праз хрост падмацавана моцною верою у тое, што кажа Бог. Другое чытанне, якое чуем сёння падчас пасхальнай вігіліі, таксама паходзіць з кнігі быцця. У ім мы чуем пра выключны давер Абрагама да Бога. Ахвяра Абрагама – гэта правобраз будучай ахвяры Айца Нябеснага, які не пашкадуе свайго сына, каб збавіць людзей. І ён адказаў: гэта я. Бог сказаў: возьми сына твайго адзінага, якога ты любіш, Ісаака, і ідзі ў зямлю Морыя, і там прынясі яго на ўсе спаленні на адной з гор, пра якую я скажу табе. І прыйшлі на месца, пра якое сказаў яму Бог. І працягнуў Абрагам руку сваю і ўзяў нож, каб закалоць сына свайго. Але анёл Пана паклікаў яго з неба і сказаў: Абрагаме, Абрагаме. Ён адказаў: гэта я. Анёл сказаў: не падымай рукі тваёй на хлопца і не рабі з ім нічога, бо цяпер я ведаю, што ты баішся Бога і не пашкадаваў сына свайго адзінага для мяне. Узяў Абрагам вочы свае і ўбачыў за сабою барана, які заблытаўся ў гушчары рагамі сваімі. Абрагам пайшоў, узяў барана і прынёс яго на ўсе спаленні замест сына. Анёл Пана другі раз паклікаў Абрагама з неба і сказаў: прысягаю, кажа Пан, паколькі ты зрабіў гэта і не пашкадаваў сына свайго адзінага, то я благаслаўлю цябе і памножу патомства тваё, як зоркі на небе, і як пясок на беразе мора. І патомства тваё здабудзе брамы ворагаў тваіх, і атрымаюць благаслаўленне ў патомстве тваім усе народы зямлі, бо ты паслухаўся голасу майго. Гэта Слова Божае. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Пан частка спадчыны маёй і келіха майго, ён лёс мой трымае. Пан заўсёды перад маімі вачыма, бо ён праваруч мяне, я не пахіснуся. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся.
утешится душа, и тело мое будет спочивать беспечно. Бо не покинешь души моею от тлани, и не даси святому Твоему убачить тление. Ты дорогу життя мне покажешь, полнота радости перед Тобою. Вечное счастье праворуч Тебе. Боже, ойче усіх вірних, проз ласку усиновлення Ти помножаєш у світі колькость синов Твоего обяцання. Ты проз пасхальный сакрамент просто сповняєш обяцанное Аврааму, робячи його ойцом усіх народів. Да поможи кожному человеку годно отказать на ласку Твоего покликания. Раз Христа Пана нашего. Судовний пераход праз воды Чырвонага мора не толькі вызваліў выбраны народ з няволі, але вызваляе і нас праз ваду хросту. Хрост уводзіць нас у праўдзівую зямлю абяцаную. Таму сёння адзначаем радаснае штогадовае свята нашага вызвалення і праўдзівай свабоды. Пасля гэтага чытання не гаворыцца гэта Слово Божие, а не дзякуем Пану Богу. Гэта выразіць спеў, які будзе далейшым працягам чытання. Разам з Майсеем і сынамі Ізраіля хочам падзякаваць Пану за вызваленне з няволі граху і смерці. Гэтыя цуды паўтараюцца і сёння у велікодных сакраментах. Пасха азначае пераход. Так як яўрэі, выходзячы з егіпецкага палону, перайшлі праз Чырвонае мора, так і мы, прадстаўнікі Божага народу, пакліканыя перайсці ад смерці да жыцця, ад граху да святасці. Тым больш, што дарогу нам паказвае уваскрослы Езус. Скажи сынам Ізраіля, нехай выходзіць, а ты падымі кій свой і працягні руку сваю да мора і падзялі яго, і пойдуць сыны Ізраіля сярод мора па сушы. Я ж зраблю жорсткімі сэрца егіпцян, каб пашлі яны ўслед за імі, і пакажу славу маю на фараоне і ўсім войскам ягоным, на калясніцах і вершніках ягоных. І даведаюцца егіпцяне, што я пан, калі пакажу славу маю на фараоне і ўсім войску ягоным, на калясніцах і вершніках ягоных. І зрушыўся анёл Божий, які ішоў перад войскам Ізраіля, і пайшоў ззаду іх, а разам з ім і слуп воблачны праснуўся спераду назад, стаў паміж войскамі егіпецкім і войскам ізраільскім, і была хмара цёмная для адных, і асвятляла ноч другім так, што не маглі ўсю ноч падысці адзін да аднаго. І калі Маісей працягнуў руку да мора, пан гнаў мора моцным усходнім ветрам усю ноч і ператварыў у сушу, і разлілася вада. І пайшлі сыны Ізраіля праз сярэдзіну мора па сушы, вода была для іх сцяною з правага і з левага боку. І пагналіся егіпцяне, і ўвашлі за імі ў сярэдзіну мора уся конніца фараона, калясніцы і вершнікі ягоныя,
И вось на світанні пан поглядзеў на войска египтян со слупа вогненнага и воблачнага и провез у замяшчэння войска ихняе. И подвярнуў колы калясніцаў, что им тяжко было рухаться. И казали египтяне: «Утекаем от Израиля, бо пан воюе за их, супроть египтян». И сказал пан Моисею: «Протягни руку свою до мора, как повернулись воды до египтян на колясницы и вершников ихних». И коли Моисей протягнул руку до мора, на самом світанні яго вярнулася на свое место. И бегла вода насустрач египтянам, які утекали, и потопил их пан сярод хвалю. И вернулася вода, и накрыла колясницы и вершников усяго войсках фараона, якое вошло за ему мора, и не засталося ніводнага з іх. А сыны Израиля прошли по суше сярод мора, и вода стала каля іх сцяною з левага і з правага боку. І ў той дзень вызваліў пан Израиль з рук египетских, и убачили израильтяне мертвых египтян на березе мора. Убачили моцную руку, якую пан узнял супроть египтян. Сполохаўся народ пана, и поверил пану и Моисею, слузе ягоному. Тады Моисей и сыны Израиля заспевали песню пану. Хосанна, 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 хосанна. Славляйте, он величий хвалу свою нам показал, и он от дня воли зла народ свой уратовал. Пана славляйте, он величий хвалу свою нам показал, и он от дня воли зла народ свой уратовал. Песню пану заспяваю, бо он цудовную моц показал. Калі конников с коньми загубил у бездани мора. Пана славляйте, он величий хвалу свою нам показал, и он от дня воли зла народ свой уратовал. Пан моц моя и мужности крыница, дякуем ему за мое уратование. И он Бог мой, славить его буду, и он Бог мой, Отца ему я поклонюся. Пана славляйте, он величий хвалу свою нам показал, и он от дня воли зла народ свой уратовал. Кину мора войска фараона и колясницы, найлепшие головы загинули у моря червоным, и хвали накрыли, як камень пошли у глубиню. Пана славляйте, он величий хвалу свою нам показал, и он от дня воли зла народ свой уратовал. Ты вывел свой народ и привел их на гору своей спадщины, на место, якое учинил ты жилем своим. Пан Бог владар завсёды и навеки. Пана славляйте, он величий хвалу свою нам показал, и он от дня воли зла народ свой уратовал. Молимся.
Боже, и в наши часы зяют давние Твои цуды. Бо як раней Твоею моцею вызволил Ты один народ от переследу фараона. Гэтак теперь праз воды хросту вядешь усе народы до збавления. Учени, каб усе люди сталися духовными детьми прайца Авраама и досягнули годности обраного народа праз Христа Пана нашего. С темницы смерти у воскресения Христа народился костел. Новый люд Божий, возлюбленная браница. Прадказвае гэта пророцтва Ісаі, описываючи красу нового города Иерусалима, города Абраницы. Это значит костела, до якого належим праз хрост, праз новый заповед. Милосердность моя не отступить от Тебе, кажа Бог вуснамі пророка Ісаі. У 4 читанні ми пачуємо про абяцанні, які дає Бог кожному, хто застається йому верны, хто хоче бути саўдзельнікам яго перамогі. Дастаткова толькі станоўча адказаць на Божий голос. Книги пророка Исаии. Твой Створитель – муж твой, Пан могутцев – имя Ягоное, и Откупитель твой – святый Израиль. Богом усей земли он буде названий, бо як жонку покинутую и засмученную духом, клича тебе Пан. И як до жонки, одринутой у молодости, звертается до тебе твой Бог. На малый час я покинул тебе, але с великой милостью приму тебе. У приступе гневу я сховал от тебе на хвилину обличчя мое, але у вечной милосердности злитуюся над тобою, каже Пан, Откупитель твой. Бо для мене гэта, як воды Ноя, калі присягнув я, что воды Ноя не придут больше на землю. Так присягнув я, что не буду гневаться на тебе и докарать тебе не буду, бо горы зникнуть и погорки захистаются, але милосердность моя не отступит от тебе, и заповед спокою моего не похиснется, каже Пан, який спогадає тебе. Нещасная, несутешная, якую кидають бури. Ось я подкладу твои подставы на рубинах и подмурок твой на сапфирах. Я ж мою оздоблю твои вежи, упригожу кришталем твои брамы, усю огорожу твою каштовными каменями. Усе сыны твои будут вучиться у Пана, и поспех сынов твоих будет великий. На справедливости будет твой моцный подмурок. Ты позбудешься утиску, бо не будешь бояться. Позбудешься жаху, бо он не подыдет до тебе. Это Слово Божие. Будете черпать скрыница избавления. Господяюся и бояться не буду, бо Пан моя моц и моя песня, и Он стал моим избавлением. Вы с радостью будете черпать воду, скрыница избавления. Будете черпать
закликайте имя Ягонае, и вешайте сярод народов справы Яго. Нагадывайте, что узнеслое имя Ягонае. Будете черпать скрыниц дозволения. Спевайте Пану Бою начиню великие речи, обвестите гэта по всей земли. Веселись и радуйся, жихарка Сиону, бо великий сярод тебе святый Израиля. Будете черпать скрыниц дозволения. Молимся. Всемогутный, вечный Боже, на хвалу имя Твоего помножь потомство, обяцано прайцам деля ихней веры, а проз ласку Христу повелич колькость сынов Твоего обяцания, каб костел Твой спознал, что уже сполняется тое, чего святые давних часов с довером чекали, раз Христа Пана нашего. Пророцтво Ісая прадказвае новы запавет, які народзіцца з вады хросту і Божага Слова, бо ён з'яўляецца паспяховым і дае веруючаму перамяняючую сакраментальную моц. Зноў мы пачуем словы пророка Ісаі, які заклікае людзей шукаць Бога ўсім сэрцам. Вельмі часта жыццё чалавека становіцца падобным на сухую спустошаную зямлю, якой не хапае толькі аднаго – жывой вады. Бог можа ажывіць любую пустыню, але для пераменаў патрэбная людская воля, патрэбнае вяртанне. Дом Израиля жыў на зямлі сваёй і зганьбіў яе паводзінамі і ўчынкамі сваімі. І я спаслаў на іх гнеў мой за тое, што пролівалі кроў на зямлю і знеслаўлялі яе ідоламі сваімі. І раскідаў іх сярод народаў, і яны рассеяліся па землях. Я судзіў іх паводле іхніх паводзінаў і ўчынкаў. І прыйшлі яны да народаў, да якіх пайшлі, і ганьбілі імя маё, бо казалі пра іх, што гэта народ Пана, і што з зямлі ягонай выйшлі яны. І пашкадаваў я святое імя, якое знеславіў дом Ізраіля сярод народаў, да якіх прыйшоў. Таму скажы дому Ізраіля, што так гаворыць Пан Бог. Не дзеля вас я зраблю гэта, а дзеля майго святога імя, якое зганьбілі вы сярод народаў, да якіх прыйшлі. І асвячу вялікае імя маё, знеслаўленае сярод народаў, у якіх вы зганьбілі яго. І даведаюцца народы, што я Пан, кажа Пан Бог, калі моя святасць праявіцца у вас перад вачыма іхнімі. І я возьму вас з народаў, і збяру з усіх земляў, і прывяду вас у зямлю вашую. І акраплю вас вадою чыстаю, і будзеце ачышчаны ад усяго бруду вашага, і ад усіх ідалаў вашых ачышчу вас. І дам вам сэрца новае, і дух новы унутро ваше, і забяру сэрца каменнае з цела вашага, і дам вам сэрца з плоці. І дух мой удыхну унутро ваше, і зраблю так, што вы будете хадзіць у законе маім, захоўваць пастановы мае і выконваць іх, і будете жыць на зямлі
якую я дал отцам вашим, и будете народом моим, и я буду вашим Богом. Гэта Слово Божие. Божа душа моя прагне Тебе. Душа моя прагне Бога, Бога живого. Коли я пойду и з'явлюся перед Божьим обличчям. Я воходил со святочной громадой у цудовный шатер у дом Божий. Сярод воклича в радости и с подякою. Пошли светло Твое и Твою правду, нехай они меня вянуть, и они приведут меня на Твою святую гору и до Твоего жиля. Я приду до Божьего алтара, до Бога радости и веселья моего, и буду славить Тебя на арфе, Боже мой, Боже. Молимся. Уже неизменное, моцевечное светло, глянь ласкаво на весь костел святый, здесняючи от вечный на мертву, усупокой, исполняй справу человечего збавления, нехай увесь свет спознає и убачит, что ты зруйнованное подымаешь, состарелое обновляешь и все вертаешь до першопочатковой целостности. Раз Христа, от якого все взяло почата, який живей володарить на веки вечные. Хвала на вишенях Богу, на землі спокой, людям добрим. Наступає радасний гімн «Хвала на вышынях Богу» або «Глорія». Ён спяваецца падчас кожнай урачыстай святой імшы, але традыцыйна звязаны ўсё ж з Вялікаднем. Ён нясе ў сабе перапрашэнне, праслаўленне і пакорную просьбу да Бога валадара стварэння. «Глорія» – гэта самы старажытны гімн касцёла, яго праспявалі анёлы пастухам недалёка Батлеему
падчас нараджэння Хрыста. Яго спявае касцёл у сваёй літургіі ўжо ад 3 стагоддзя. Яго спяваем мы, хрысціяне 21 стагоддзя. Часам пасля доўгага падарожжа мы вельмі здзіўляемся, калі нечакана бачым нашу мэту. Падчас пасхальнай вігіліі можа ўзнікнуць падобнае ўражанне. Пераход ад прароцтваў старога запавету да поўнай прыгажосці Вялікадня адбываецца імкліва і амаль незаўважальна. На алтары запальваюцца свечкі і ўсё рыхтуецца да святой імшы. Заканчваецца чаканне і наступае Вялікдзень. Я тебя рождался веков и свету, прими моление наше, яки сядешь праворужайца, смилуйся над нами, о, только ты святый, только ты наш. Боже, Ты осветляешь гэтую найсвятейшую ночь славою з мертвых повстання Пана. Оживи у Твоим костеле Дух Божьего сыновства, каб обновленные телом и душою мы отдано Тебе служили. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живей володарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Урачыста адспяваны гімн «Хвала на вышынях Богу» быў пераходам ад старога да новага запавету. Прадказанае становішча становіцца рэальнасцю. Святы Павел прыпамінае нам, што пасхальная таямніца Хрыста рэалізуецца праз хрост у кожным з нас. У Хрысце мы распачалі новае жыццё, ужо распачалося наше ўваскрашэнне. Як зараз мы выказалі удзячнасць і радасна заспяваем велікоднае Алілюя. Это вокліч радасці і прывітання у воскрослага Пана, які жыве і прысутнічае сярод нас. Урачысты спеў Глорыя быў пераходам са старога ў новы запавет, і абяцанні спаўняюцца. Апостол Павел у сваім пасланні нагадвае, што пасхальная таямніца рэалізуецца ў кожным з нас праз хрост. Наша жыццё павінна быць напоўнена верай і адданасцю Богу. Смерць ягоную хрысціліся. Дык вось, мы, пахаваныя з ім хрышчэннем у смерць, каб як Хрыстус уваскрос з мёртвых дзеля славы Айца, так і нам хадзіць у абноўленым жыцці. Бо калі мы паяднаныя з ім падабенствам смерці ягонай, то павінны быць паяднаныя і падабенствам у васкрасення, ведаючы, што былі наш чалавек укрыжаваны з ім для таго, каб было знішчана грэшнае цела, каб нам не быць ужо нявольнікамі граху, бо той, хто памёр, вызваліўся ад грэху. Калі ж мы памерлі з Хрыстом, то верым, што і жыць будзем з ім, ведаючы, што Хрыстус, воскросшы з мёртвых, ужо не памірае. Смерць ужо не мае над ім улады, бо тое, што ён памёр, дык памёр раз і назаўсёды для граху. А што жыве, дык жыве дзеля Бога. Так і вы лічыце сябе мёртвымі для граху, а жывымі для Бога у Хрысце Ісусе. Гэта Слова Божие.
гучыць урачыстае алелюя. Гэты спеў поўны радасці, пашаны і ўзрушэння вяртаецца пасля доўгага часу вялікага посту, падчас якога ён павінен быў замаўчаць. Ніводны заклік не звязаны настолькі з вялікаднем, як гэтае простае габрэйскае слова «аллелуя», што азначае «праслаўляйце Пана». Славьте Пана, бо Он добрый, бо великая Ягоная ласка. Аллилуйя. Правица Пана высока, правица Пана творит силу. Камень, який будовники откинули, головою в угла зробився. Аллилуйя. Сталося гэта праз Пана, і гэта дзіўна ў вачах нашых. Аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Луки. Хвала Тебе, Пане. Евангеліе, якое мы зараз пачуем, гэта кульмінацыя літургіі слова. Яно распавядае нам сёння аб факце ўваскрасення Хрыста. Факце, які больш, чым якое-кольвічы здарэнне, патрабуе нашай веры. Менавіта ён стварае фундамент і істоту хрысціянскай веры. Але ўвайшоўшы, не знайшлі цела Пана Ісуса. Калі яны стаялі ў разгубленасці, раптам з'явіліся перад імі два мужчыны у бліскучым адзенні. Напалоханыя жанчыны схілілі твары свае да зямлі, а тыя сказалі ім: «Чаму вы шукаеце жывога сярод мёртвых? Яго тут няма. Ён уваскрос. Успомніце, як ён сказаў вам, калі быў яшчэ ў Галілеі: Сын чалавечы павінен быць выданы ў рукі грэшнікаў і ўкрыжаваны, але на трэці дзень уваскрэсне». І ўзгадалі яны словы ягоныя і вярнуліся да магілы і расказалі гэта ўсё 11 і ўсім астатнім. Гэта былі Марыя Магдалена, Яна і Марыя Якубова, ды іншыя, што былі з імі. Казалі пра гэта апосталам, але словы гэтыя здаліся ім пустымі і не верылі ім. Пётр жа ўстаў і пабег да магілы, і, зазірнуўшы, убачыў там толькі палотны, і вярнуўся да сябе, здзіўляючыся таму, што сталася. Гэта слова Пана.
Цяпер наступае момант казання. Да нас звернецца з пастырскім словам біскуп віцебскі Олег Буткевіч. Присядьте, будь ласка. Поважанные святары, дорогие сестры законные, дорогие браты и сестры, собранные сегодня так шматліка тут, у нашей Витебском катедральном костеле. И так само тыя, хто яднаецца сёння з намі у гэтую вялікую, великодную ноч, дзякуючы тэлебачанню. Асобы старэйшыя, хворыя, самотныя, усе тыя, хто асаблівым чынам перажывае таямніцу цярпення ў Езуса Христа. Памятаем сёння пра вас і просім Бога аб благословенні, аб патрэбных ласках для кожнага, хто перажывае гэтую таямніцу, часам можа прыкаваны да свайго ложка, альбо перажываючы пэўныя цяжкасці і праблемы ў сваім жыцці. Сёння сапраўды вялікая і цудоўная ноч. Як чуем сёння з вами у так багатым Божым слове, цудоўнай была справа збаўлення, справа стварэння гэтага свету, і яшчэ больш цудоўнай ёсць справа яго збаўлення. Нездарма. У гэтую надзвычайную хвіліну, калі мы святкуем падзею, якая ляжыць у фундаменце нашай веры, касцёл імкнецца прадставіць як мага больш дакладна вось тыя вялікія цуды і справы, якія Бог здзейсняў і здзейсняе ў гэтым свеце. І сапраўды, калі прасочым гэтыя падзеі, якія здараліся у гісторыі нават абранага народа, хоць і акрамя гэтага яшчэ больш багацейшая ёсць справа стварэння гэтага свету, якая трывае па сённяшні дзень, то сапраўды можна здзівіцца, як жа чалавек, гледзячы на ўсё гэтае, тым не менш, застаецца далёка ад Бога. І, на жаль, гэтая думка часта была скіраваная супраць таго ж самага абранага народа. Но як жа ж яны маглі не паверыць у Бога, які быў так блізка іх? Як жа маглі не прыняць Езуса Христа, які прыйшоў, будучы адным з іх народу? Ведаеце, часам гэтыя словы, яны таксама і абуджалі ўва мне пэўнае пытанне, так як чуем у словах Євангелія паводле святого Яна, які кажа аб тым Божым слове, праз якое ўсё сталася ў гэтым свеце, але якое, прыйшоўшы да сваіх, не знайшло зразумення. Прыйшло да сваіх і свае яго не прынялі. Асабіста я вельмі часта гэтыя словы кіраваў сапраўды да абранага народа, бо гэта яны, габрэі, не зразумелі, не ўбачылі, не прынялі так вялікай Божай любові. Але калі паглядзім больш аб'ектыўна, кожны з нас, будучы ахрышчаным, які стаўся дзіцём Божым, і адносна якіх сам Езус сказаў, што ўжо не называе нас слугамі, не называе нас ужо рабамі, але сябрамі. Ці ж мы не з'яўляемся сваякамі Бога? Ці ж нашая роднасць з ім ужо не з'яўляецца больш моцнай, чым сувязь паводле крыві? А як жа мы часам бываем далёка ад Бога? Як жа мы часта не звяртаем увагі на так вялікія рэчы і справы, якія Бог чыніць вакол нас, а нават і ў нашым жыцці. І таму сённяшняя падзея, калі узгадваем у васкрасенні Езуса Христа, а што гэта папярэдзіла яго крыжовую пакуту, яго цярпенне, няхай абудзіць у нас гэтае пытанне.
як далёка я стаю яшчэ ад Бога. Альбо на якім месцы Бог і вера ў Яго знаходзіцца ў маім жыцці. І гэта вельмі важна. Гэтая падзея, якую сёння мы з вами перажываем, аб якой ведаем, дзякуючы, зразумела, сведчанню апосталаў, сёння яна да нас даходзіць праз шматлікія знакі, праз шматлікія вобразы і сімвалы. І гэта зразумела. Ахвяра Езуса Христа сама па сабе ўжо была здзяйсненнем тых шматлікіх знакаў і вобразаў, якія Бог пакінуў у гісторыі абранага народа, які мы знаходзім у Святым Пісанні. Але нават і сама яго ахвяра, яго Пасха для нас сёння з'яўляецца і прыносіць нам шматлікія знакі і сімвалы. Іх ёсць вельмі шмат. Пачынаючы ад апошняй вячэры, устанаўлення сакраменту Еўхарыстыі, дзе гэтыя знакі хлеба і віна, пад якімі мы рэчаісна прымаем Езуса Христа, нясуць самі ў сабе глыбокую сімволіку. Хлеб, які паўстае з шматлікіх зёрнаў, перамолаты стварае штосьці адно цэлае, так як адно цэлае ствараюць усе, павінны ствараць усе веруючыя ў Езуса Христа. Крыж, на якім наш Збаўца аддаў жыццё, ахвяруючы яго дзеля нас, ёсць сімвалам паяднання неба і зямлі і людзей таксама паміж сабою. І нарэшце той сімвал, які па сённяшні дзень застаецца маўклівым сведкай гэтай найбольшай у гісторыі чалавецтва падзеі у воскресення Езуса Христа, яго магіла, якая застаецца пустою па сённяшні дзень. Ведаеце, гэта ёсць вобраз душы хрысціяніна. Вось менавіта гэта магіла. Чаму? Бо так як яна, адзіная і выключная з усіх магіл у свеце, не мае ў сабе нічога мёртвага і з'яўляецца месцам уваскрасення, павінна быць такой душа веруючага ў Езуса Христа. І мы імкнуліся праз гэты 40-дзённы пост менавіта такой учыніць нашую душу, праз пакаянне, праз паяднанне з Богом у сакраменце Еўхарыстыі. І менавіта таму наша душа павінна сёння быць такой прыцягальнай, так як тое святое месца, да якога сёння кожны чалавек, кожны веруючы ў Христа, а нават і не толькі, імкнецца дайсці яго ўбачыць. Такім павінен быць хрысціянін, каб, гледзячы на яго, людзі дзівіліся гэтаму чалавеку, як ён можа жыць вось такім надзвычайным жыццём. А гэтыя цуды здзяйсняе ў нашым сэрцы менавіта ён, уваскрослы Збаўца. І калі ўжо кажам пра сімволіку гэтай падзеі, то ёсць яшчэ адзін момант, на які сёння хацеў бы звярнуць увагу. Пра гэта яшчэ будзем з вамі казаць у часе перажывання гэтых велікодных святаў. А менавіта вось такі дзіўны момант. Звярніце ўвагу. Уваскрослы Христос з'яўляецца ў першую чаргу, вось гэта крыху дзіўна, менавіта жанчынам. Ну, на гэтую тэму ёсць, вядома, шмат спекуляцый. Адна з іх тая, што Езус такім чынам меў на ўвазе як мага больш хуткае распаўсюджанне гэтай навіны. Ну, але, на жаль, адбылося гэта коштам яе верагоднасці. Так, на жаль, сталася. Бо жанчыны, якія прыйшлі да апосталаў і сказалі, што бачылі ў воскрослага Христа, ім не паверылі. Але тым не менш, у чым тут справа? Выдавалася, Христос на працягу 3 год збіраў вучняў, сярод іх вылучыў апосталаў, якім перадаў усё тое, што яны павінны былі распаўсюдзіць па свеце, навіну аб збаўленні чалавецтва, але не яны былі годныя ўбачыць першымі у воскрослага Христа. Чаму? Звярніце ўвагу. Апосталы, вядома, будучы мужчынамі і нават маючы так блізка свайго Збаўцу, дзесьці, і як заўважаем, гэта на старонках Святога Пісання, часам бачылі пэўную прывілегію свайго становішча. І нават гэта было вельмі выразна заўважальна, калі двое з іх прасілі ў Езуса Христа сесці праваруч ці леваруч яго ў яго валадарстве.
Пётр калісьці запытаўся: пане, мы пакінулі ўсё і пашлі за табой, а што ж нам за гэта будзе? Ну і самы трагічны момант вось менавіта такога карыслівага выкарыстання сітуацыі блізасці збаўцы побач з сабой. Гэта сітуацыя Юды Іскарыёта, які здрадзіў, пажадаўшы узбагаціцца на сваім настаўніку. І вось менавіта падыход жанчыны, аб якой, як чуем у Святым Пісанні, яны толькі імкнуліся служыць, бескарысліва служыць свайму збаўцы, і якія, што вельмі важна, засталіся да апошняга моманту пад крыжам Езуса Хрыста. Менавіта ім Езус дазваляе ўбачыць сябе у воскресным. Бо праз гэта хоча паказаць одну важную рэч. Той, хто шукае Хрыста, не дзеля нейкай карысці. Той, хто шукае Яго таму, што любіць Яго чыстым і адкрытым сэрцам, той мае права убачыць Яго ў сваім жыцці. І гэта вельмі важная рэч, якая павінна адрозніваць сёння таксама нашу веру. Як жа часта мы сёння шукаем Бога таму, што так, патрабуем пэўнай дапамогі, патрабуем вырашэння той ці іншай складанай сітуацыі ў нашым жыцці. Але калі гэтая сітуацыя вырашаецца, калі знаходзім развязку той ці іншай цяжкай сітуацыі нават нейкімі іншымі метадамі, на якім месцы застаецца Бог у нашым жыцці? Ці мы сапраўды шукаем Яго тады такім самым шчырым і адкрытым сэрцам? Не заўсёды. І вось менавіта гэты момант падкрэслівае нам Святое Пісанне. Каб мы ў нашым сучасным свеце, які імкнецца наперад, які тэхнічна імкнецца аблегчыць жыццё чалавека, разам з тым гэтае жыццё ў духоўным плане вельмі часта дэградуе. Як казаў адзін з сучасных вельмі знаных казнадзеяў, Ранер Канталямеса, што гэты свет, ён, як гэта заўважаем, фізічна ацяпляецца. Заўважаем гэтыя працэсы ацяплення, глобальнага пацяплення ў свеце. Але ў духоўным плане гэты свет, ён вяртаецца ў ледніковы перыяд. І вось менавіта нам, якія сёння углядаемся ў гэтую пустую магілу, дзе нашае сэрца рыхтуем для месца прыбывання ў воскреслага Езуса Хрыста, няхай сённяшняя урачыстасць будзе момантам, калі мы абудзім у нашых сэрцах бескарыслівую любоў да нашага воскреслага збаўцы. Каб мы чыстым сэрцам шукалі Бога толькі таму, што Ён ёсць, што Ён ёсць крыніцай усялякага добра, што Ён ёсць любоўю і то міласэрнай любоўю самой па сабе. Любоўю, якая прабачае чалавеку кожны ягоны грэх, і на гэта, як ведаем, Касцёл асаблівым чынам сёння нам звяртае увагу. Няхай гэтая вялікая Божая любоў абудзіць у нас жаданне адудзячыць Яму узаемнасцю. І Езус не чакае сёння ад нас болей. Ён не жадае ад нас ахвяры, як кажа нам Святое Пісанне, але любові, міласэрнасці. Няхай і наша сённяшняя малітва будзе выразам вось гэтай любові і гэтай міласэрнасці, якую мы павінны навучыцца у нашага воскреслага настаўніка і дзяліцца ёю з іншымі людзьмі, якія так часта сёння гэтага патрабуюць. Няхай воскреслы збаўца будзе для нас сёння вось такой зоркай, якая указвае шлях, па якім мы павінны прайсці па гэтым свеце, але ўрэшце рэшт дасягнуць вечнасці, шчаслівай вечнасці прыбывання з нашым збаўцам і тымі святымі, якія спадарожнічаюць сёння нам на гэтым шляху да вечнасці. Амен.
Толькі што мы выслухалі казанне біскупа Віцебскага Олега Буткевіча. І зараз наступіць момант літургіі хросту, падчас якой будзе асвечаная вада і будуць акропленыя вернікі, а таксама будуць паўторныя прысягі сакраменту хросту. Калі ў агні касцёл бачыць асвячаючую нашу зямную дарогу Хрыста, так вада сімвалізуе крыніцу духоўнага жыцця. Неабходным для жыцця. Таму яна з'яўляецца таксама знакам, распачынаючы Божае жыццё ў чалавеку у сакраменце хросту. Дорогие браты и сестры, покорно просим Пана Бога нашего, кабы освятил гэтую воду, якою мы будем окроплены на успомин нашего хросту, нехай Ён нас милостиво обновит, как мы заставались верными Духу Святому, якого мы приняли у сакраменте хросту. Пане наш Боже, да поможи нам, Твоим верным, бо, чуваючи у гэтую найсвятейшую ночь, мы узгадываем дивосную справу нашего створения и еще больше дивосную справу нашего откупления. Выслухай ласкаво наши молитвы и освяти гэтую воду. Ты створил яе, каб давала урадлівасць ніва, каб умацоўвала і ачышчала нашыя целы. Ты таксама учинил воду приладою Твоей милосердности, бо праз яе Ты вывел свой народ з няволі і наталіў яго смагу ў пустыні. У прадказаннях пророкаў вода была знаком нового заповеду, які Ты пожадаў заключыць з чалавецтва. Нарэшце, праз ваду, якую Христос асвяціў у Ярдане, Ты аднавіў у купелі адраджэнне нашую сапсаваную натуру. Няхай жа гэтая вада нагадвае нам прыняты крову, каб мы радаваліся разам з нашымі братамі і сёстрамі, охрещенными у гэтую найсвятейшую ночь, праз Христа Пана нашего. Наступае момант аднаўлення абяцання нашага хросту. Будем трымаць у руцэ запаленую ад пасхала свечку. Міністранты данясуць да першых радоў, потым кожны перададзіць адзін другому. На заклік ксяндза біскупа аб адрачэнні ад зла. Все разам будзем адказваць «выракаюся». На пытанне аб нашай веры адкажам «веру». Пасля гэтага ксёндз біскуп пройдзе праз увесь касцёл і акропіць усіх нас вадою, каб прыгадаць кожнаму наш уласны хрост. Прагнем быць вернымі Слову Божаму і жыць у святле Хрыста, якое дае нам сапраўднае жыццё. Дорогие браты и сестры, праз пасхальную таямницу у сакраменте хросту мы были похованы с Христом у смерти, тому скончивши 40-дневный пост, обновим обяцание святого хросту,
у якіх мы калісьці выракліся злога духа і яго справаў і паабяцалі служыць Богу ў святым каталіцкім касцёле. Таму зараз пытаюся у кожнага з вас. Ці выракаецеся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Выракаюся. Ці выракаецеся ўсяго, што вядзе да зла, каб вамі не авалодаў грэх? Выракаюся. Ці выракаецеся сатаны, галоўнай прычыны граху? Выракаюся. Ці верыце ў Бога, Айца Всемагутнага, Стварителя неба і зямлі? Веру. Ці верыце ў Езуса Христа, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ў воскрос з памерлых і сядзіць праваруч Айца? Веру. Ці верыце ў Духа Святога, святы каталіцкі касцёл, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, воскрашэнне цела і жыццё вечнае? Усемагутны Бог, Айцец Пана нашага Езуса Христа, які адрадзіў нас з вады і Духа Святога і адпусціў нам грахі, няхай сваёю ласкаю захавае нас на жыццё вечнае у Езусе Христе, Пану нашым. Амен. Паміраць з Христом, каб затым з ім уваскрэснуць, гэта не аднаразовая падзея, гэта штодзённы станоўчы выбар. І пагэтаму на пытанне біскупа Олега, ці адракаешся ад зла, ці верыш у Христа, вернікі адказалі згодна са сваім сумленнем, адракіліся ад злога духа і вызналі веру у Езуса Христа, які сапраўды воскрос і жыве. Без вады чалавек не можа жыць. Гэта агульнапрызнаны факт. Але духоўнае жыццё таксама павінна нечым падмацоўвацца. У касцёле мы прымаем святыя сакраманты і сакраманталіі. Аднак святая вада не можа нікога на сілу асвяціць. Каб прыняць удзел у духоўным багацці касцёла, неабходна свядома і дабравольна прыняць Божую ласку. Акрапленне вернікаў асвечанай вадой не з'яўляецца нейкім магічным дзеяннем. Яно дапаўняе наш свядомы выбар Бога, прыпамінае пра наш уласны рост і нябеснае валадарства, да якога мы ўсе пакліканыя. У святую ноч поєднання неба і землі у Єзусі Христе з радостю просим Бога, Айца нашего. Наступае малітва вернікаў. Момант, калі касцёл узносіць свае просьбы да Бога ў розных патрэбах. З мёртвых паўстання Христа і быў сведкам яго перамогі над смерцю. Kyrie eleison. Kyrie eleison.
цяжкія хвіліны яны умацоўвалі сваіх вернікаў асабістым прыкладам веры ў Божы провід. Kyrie eleison. Молимся за тых, хто сей ненависть у сэрцах людзей, каб нашыя малітвы і ахвярнасць садзейнічалі іх навяртанню. Kyrie eleison. Молімся за самотных і хворых людзей, каб ласка адкуплення умацавала ў іх надзею на перамогу. Kyrie eleison. Молимся за людзей, паяднаных з Богом, пад сакрамент пакаяння, каб з Эўхарыстыі чэрпалі сілы для трывання ў добрым. Kyrie eleison. За нашу еўхарыстычную супольнасць, каб наше жыццё было падзякою Богу за найсвяцейшы дар адкуплення. Kyrie eleison. Боже наш добрый Ойче, Твой Сын дозволил нам спознать Твою любовь до нас. Учини, каб гэтая любовь пераменила наше жыццё. Праз Христа, Пана нашего. Мы обновили в себе ласку Святого Христу, праз які ми воскресли у Христе до нового життя. Теперь воскреслый Пан запрошает нас на свою пасхальную вечеру. Наполненные радостью, складаем Богу Отцу подяку за дар у воскресения Христа и нашего с Ним уделу праз хрост и Евхаристию. Розпочинається евхаристична літургія, у якої наші дари, хліб і вино, якое принесем от нашей супольности в процессе с конца костела, станутся для нас духовным посилком на дороге до неба. Хлеб і віно неабходныя для эўхарыстычнай ахвяры. Без гэтых дароў не можа адбыцца святая імша. Гэтаксама без вернікаў і іх актыўнага ўдзелу не можа адбыцца касцёл. Літургія гаворыць нам пра важнасць ахвяравання самога сябе, свайго часу, сваёй працы для касцёла і наогул для другога чалавека. Наступае момант ахвяравання дароў. Мы бачым, як вернікі
прыносяць біскупу Олегу Буткевічу, галоўнаму цэлебранцу, хлеб і віно. Біскуп Олег Буткевіч узнёс спачатку хлеб, а потым віно са словамі «Благаслаўлёны ты, Пане Божы з свету, бо дзякуючы тваёй шчодрасці мы атрымалі хлеб і віно». І цяпер, пасля засыпання кадзідла, адбываецца акаджэнне алтара на знак вялікай пашаны і адданасці Пану Богу, Езусу Христу за збаўленне, за ягоную перамогу над смерцю і грахом. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру суд Твоих на прославление и хвалу имя Своего, от Отца на Христа и всему Христу Святому. Просим Тебя, Пане, прими молитвы и дары Твоего народа, и учини, каб гэтая ахвяра, якая бярэ пачатак у пасхальнай таямніцы, была для нас задатком вечного збаўлення праз Христа Пана нашего. Пан з вами. И с Духом Твоим. Серце
Еўхарыстычная малітва пачынаецца прэфацыяй. Галоўны цэлебрант кажа: «У гору сэрцы, падзякуем Пану Богу нашаму». Біскуп заклікае нас узнесці свае сэрцы да Бога і не падаць духам, нават калі жыццёвыя складанасці пераследуюць нас. Еўхарыстыя азначае падзяку, калі мы дзякуем усімагутнаму Богу за вечнае жыццё, якое Ён нам прапануе. Больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христус быў ахвяраваны, як нашая Пасха, бо Ён сапраўднае ягнё. Ён узяў грахі свету і сваёю смерць перамог нашую смерць, вярнуўшы нам жыццё праз сваё з мёртвых паўстанне. Таму откупленное чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў воскресенню Христа, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Святый, святый, святый. Спеў «Санктус», які цяпер гучыць, прыпамінае нам пра тое, што Бог святы. І Ён да святасці заклікае таксама і нас. Што значыць быць святым сёння? У кантэксце чалавечых праблемаў і катастрофаў сённяшняга свету можна сказаць, што святасць – гэта дабрыня, любоў і міласэрнасць. Такі наш Бог, і такім павінна быць чалавецтва. Милостивый Ойче, покорно просим и молим Тебе праз Иисуса Христа, Сына Твоего, нашего Пана. Наступае кульмінацыйны момант святой імшы, калі біскуп у канцэлебры са святарамі прамаўляць будзе словы кансакрацыйнай малітвы. Гледзячы на хлеб і віно ў руках пастыра дыяцэзіі, мы усведамляем, што прымаем удзел у самай таямнічай містэрыі, калі Бог прыходзіць на алтар. Францішкам, мной нягодным слугою Твоим, и усімі, хто верно захоўвае і вызнае каталіцкую і апостольскую веру. Памятай, Пане, пра слугу Твоих и про всех тут присутных вероотданность, яких Ты ведаешь. За их мы приносим Тебе гэту ахвяру хвалы, и яны так само и Тебе приносят за себе, за усіх своих близких, за откупление своих душаў, за надеяние на збавлению ратования, узносят свои молитвы до Тебе, до Бога вечного, живого и правдивого. У єдності з усім костьолом найперш з пашаною успоминаем благословленную заўсёды Панну Марию, Маці Бога і Пана нашага Єзуса Христа, а таксама святого Юзафа, обранника Найсвятейшей Панны, святых апостолов і мучеников Твоих, Петра і Павла, Андрея, Якуба, Яна, Тамаша, Якуба, Филиппа, Бартоломея, Матвея, Симона и Тадеуша, Лина, Клета, Климента, Сикста, Корнелия, Киприяна, Лавренция, Хризагона, Яна и Павла, Косму и Дам'яна и всіх святых Твоих. Праз их заслуги и молитвы нехай во всім аховая нас Твоя опека. Пане, ласкаво прими, просим, гэтую ахвяру ад нас Твоих слугов и ад усёй сям'і Твоей. Захавай дни наши у Твоим супокоі, збав нас ад вечнага осудження и долучи до Твоих выбраных. Просим Тебе, Боже, моцою Своего благословления освяти гэтые дары и учини их досконалую и милую Тебе ахвярой, каб сталіся яны для нас телом и кровью Твоего наимилейшего Сына, Пана нашего Иисуса Христа. Напередодні муки Ён узяў хлеб,
у свои святые и достойные руки, подняв очи до неба, до Тебе, Бога своего, Отца Всемогутного, и подяку Тебе складаючи, благословил, ламал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з гэтага усе, бо гэта ёсць тело мое, якое за вас будет выдано». Падобным чынам па вячэры узяў гэты пачэсны келіх у свае святыя і дастойныя рукі, зноў Табе падзяку складаючы, благословил и подал своим вучням, кажучи: «Берите и пейте з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас и за многих будет пролита дзеля отпущения грехов. Гэта чините на мою память». Это великая таямница веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего престяпления. Пане, мы слуги Твои и Твой люд святый, успоминаючи благословленную муку и у воскресенье, а так само хвалебное в небо ушествие Иисуса Христа, Сына Твоего, Пана нашего, складаем наисвятейшей величи Твоей, с Твоих даров и щедротов, ахвяру чистую, ахвяру святую, ахвяру беззаганную, хлеб святый життя вечного и келих вечного збавления. Узглянь на е милостиво и спогадно, и ласкаво прими яе, як принял дары праведного слуги Твоего Абеля, ахвяру патриарха нашего Авраама, и святую да беззаганную ахвяру, якую принес Тебе наивышейший святар Твой Мельхизедек. Покорно просим Тебе, всемогутный Боже, загадай своему святому анёлу, занести гэтую ахвяру на Твой небесный алтарь, продоблича Твоей боской величи, каб заўсёды ўсе мы, якія удзельнічаем у гэтай ахвяры алтара і прымаем найсвятейшае цела і кроў Сына Твайго, атрымалі шчодрае нябеснае благословение і ласку. Памятай, Пане, так само про слуг Твоих, якія адышлі перед нами со знаком веры и спять у супокой. Просим Тебе, Пане, дай им и усім, кто спочиває у Христе, пребывать в месте с утешения светла и супокою. Праз Христа, Пана нашего. Так само и нам, грешным слугам Твоим, якія спадзяюцца на вялікую милосердность Твою, будь ласкавы дать уделу едности с Твоими святыми апостолами и мучениками, с Яном, Стефаном, Матеем, Барнабом, Игнацием, Александром, Марцелином, Петром, Фелицитой, Перпетуей, Агатой, Люцией, Агнешкой, Цецилией, Анастасией и усими святыми Твоими. Увядzi, просим и нас у их супольность не для наших заслугов, але дякуючи Твоему пробаченню. Праз Христа, Пана нашего, праз якого Ты, Боже, усе гэтыя доброты няспынна ствараеш, освячаешь, оживляешь, благословляешь и нас ими наделяешь.
Воскрес Христос, с Христом и в Христе. Тебе, Боже Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, разу все веки вечные. Называемся детьми Божьими, и ими являемся, тому осмеливаемся казать. Апошнім етапом Евхаристії з'являється обряд комунії. Кожен, хто жадає прийняти Христове тіло, повинен серйозно до гэтага падрыхтавацца. Таму біскуп закликае нас до найцудоўнейшай молитвы хрысціянства «Ойче наш». Гэтая молитва з'яўляецца выразам паставы, з якой вернікі павінны наблізіцца да алтара Эўхарыстыі. Всего злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсюди вольными от греху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и пристя Збавцы нашего Иисуса Христа. Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, али на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить Его супокоем и едностью, яки живешь и володаришь на веки вечные». Нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. И дайте ближнему знак супокою. Наступає знак супокою. Ми бачимо, як біскуп, святари і вірніки падаюць адзін аднаму рукі і жадають супокою. Гэты вялікі дар павінен стаць удзелам кожнага, хто набліжаецца да алтара Эўхарыстыі. Узаемная любоў, якой павінны дзяліцца хрысціяне, радуецца прысутнасцю іншага чалавека перш, чым пачаць змяняць яго. І гэта менавіта пачатак сапраўднага адзінства. Вось Христос, баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свет, благословленные, покликанные на вечеру Его. Пане, я не рад,
каб ты увайшоў да мяне. Але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Адбываецца святая камунія, падчас якой вернікі прымаюць да свайго сэрца цела Хрыста, прысутнага пад постаццю хлеба. Езус неаднойчы казаў пра тое, што яго цела дае жыццё вечнае. Прагу вечнага жыцця маюць усе людзі. Ніхто не хоча знікаць бясследна ў вечнасці. Езус дае нам унікальны шанс жыць вечна. Ніякія тэхналогіі, ніякія сучасныя даследаванні не ў стане гарантаваць чалавеку вечнае існаванне. Гэта можа зрабіць толькі Езус. Больш таго, Ён абяцае ўсім, хто спажывае яго цела і п'е яго кроў, не проста вечнае існаванне, а вечнае шчасце. Скончыўшы 40-дзённы пост, мы з вялікай радасцю сустракаем свята ўваскрасення нашага збаўцы Езуса Хрыста. Непасрэднымі ўдзельнікамі і першымі сведкамі пасхальных падзей сталі апосталы. І дзякуючы ім мы сёння вызнаём праўду пра ўваскрасенне з мёртвых. Гэтая праўда змяніла жыццё апосталаў, якія паверылі і пераканаліся, што іх настаўнік – гэта Христос, Сын Бога жывога, які ўваскрос і сядзіць праваруч ад Бога. Гэтая праўда павінна і сёння змяняць у першую чаргу жыццё тых, хто яе вызнае. Калі чуем у гэтыя дні радасны вокліч «Христос уваскрос», то наш адказ «Сапраўды ўваскрос» няхай будзе выразам моцнай веры ў тое, што Христос сапраўды жыве, прабывае з намі, ва ўсе дні аж да сканчэння веку. Вызнаваць гэтую праўду ў сучасным свеце, які часта варожа настаўлены да хрысціянскіх каштоўнасцей, нялёгка. Ёсць шмат краінаў, дзе і сёння расплатай за веру ва ўваскрослага Хрыста з'яўляецца пралітая кроў мучанікаў. Гэтай крывёй зусім нядаўна была багата акроплена і наша зямля. Таксама і для нас штодзённае жыццё часта кладзецца на плечы непасільным крыжам. Пошук працы, змаганне з невылечнай хваробай, здрада мужа ці жонкі, вызваленне ад алкагольнай ці наркатычнай залежнасці. Ва ўсе вякі моц для знясення пакутаў і пераадолення цяжкасцяў хрысціянам давала вера ва ўваскрослага і прысутнага ў іх жыцці збаўцу. Таму і нам няхай заўсёды спадарожнічае слова Хрыста, сказанае ім падчас апошняй вячэры. У свеце будзеце мець прыгнёт, але будзьце адважнымі. Я перамог свет. І сёння мы бяром удзел у гэтай перамозе Божага Сына. Прайшоўшы праз браму смерці і вярнуўшыся да жыцця, Христос скіроўвае да нас слова, як калісьці да апосталаў: «Супакой вам». Няхай гэты супакой заквітнее глыбокай верай, непахіснай надзеяй і трывалай любоўю ў жыцці кожнага з нас і дапаможа стацца па-сапраўднаму міласэрнымі, як наш нябесны Айцец.
Молимся. Милосердный Боже, наполни нас духом Твоей любови, и у бесконцей Твоей добринимой ласку з'єднать усіх, кого Ты узмацнил пасхальным сакраментом, праз Христа Пана нашего. Некалькі кароткіх аб'яў. Першае, дзякую вам вялікі за вашу прысутнасць, за вашу дапамогу усім тым, хто прыгатоваў літургію, хору, усім тым, хто прыгатоваў касцёл. Вялікі дзякую ад усяго сэрца, ад імя нашага ксяндза біскупа, таксама ваша эксцэленцыя, дзякую вам за тое, што вы ўзначалілі гэтую літургію. Заўтра святыя імшы запрашаем на святыя імшы у 11 гадзін і ў 18 гадзін. Хацеў бы нагадаць яшчэ вельмі важную рэч, тое, што ў наступную нядзелю, першая нядзеля пасля змёртвых паўстання, гэта нядзеля Божай міласэрнасці і свята нашай парафіі. Запрашаем усіх на святыя імшы так, як і заўтра у 11 гадзін і ў 18 гадзін. На працягу тыдня ад пятніцы распачалі навенну да Божай міласэрнасці. Перад кожнай святой імшой увечары будзе гэта навенна працягвацца. На працягу тыдня святы імшы, так як заўсёды, у 11 гадзін і ў 9 гадзін і ў 18 гадзін. Заняткі, урокі рэлігіі распачынаем так, як заўсёды, і запрашаем вас на набажэнствы. Гэта было б з аб'яваў столькі. Дзякую вам за вашы ахвяры, за вашу дапамогу і за вашу падтрымку. Дзякуем усімагутнаму Богу за гэтую прыгожую урачыстасць з мёртвых паўстання нашага збаўцы, за гэтую цудоўную ноч, якая змяніла лёс усяго чалавецтва. Дзякуй усім тым, хто яе рыхтаваў, святарам, асабліва ксяндзу пробашчу, сёстрам законным, якія рыхтавалі на працягу гэтых дзён інтэр'ер касцёла, за малітву, без якой нельга было б добра і належным чынам падрыхтавацца да добрага перажывання гэтай урачыстасці. Вялікі дзякуй хору, які так цудоўна сёння упрыгожыў нашу урачыстасць, хору з парафіі святой Барбары, таксама хору з парафіі Езуса Міласэрнага, за вашу прысутнасць, за тое, што заўсёды адгукаецеся на кожную просьбу і сваёй малітвай, сваім спевам упрыгожваеце і павялічваеце Божую хвалу. Вялікі і асаблівы дзякуй тэлерадыёкампаніі «Вітэбск», дзякуючы якой мы маем магчымасць гэтую урачыстасць перажыць разам з тымі, хто застаецца дома. Асаблівым чынам дзякуй яе дырэктару Алене Валер'янаўне Панцюховай і ўсяму творчаму і тэхнічнаму калектыву, які рыхтаваў гэтую трансляцыю. Шчыры дзякуй службе аховы, міліцыі, якая сцеражэ парадку і дапамагае нам у бяспецы перажыць гэтую урачыстасць. Усім вернікам, святарам і рыма-каталіцкага касцёла, прадстаўнікам грэка-каталіцкай царквы. Дзякуй вялікі за іх малітву і прысутнасць. Асаблівым чынам дзякуй тым, хто сёння яднаўся з намі ў малітве праз тэлебачанне. Усім людзям хворым, самотным, часам пакрыўджаным, усім тым, хто, як я ўжо узгадаў, праз свае асаблівыя, асабістыя цярпенні яднаецца з ахвярай Езуса Хрыста, выпрашваючы патрэбныя ласкі для нашага свету. Няхай всемагутны Бог усім вам благословляе. А ўваскрослы Христос, які заўсёды застаецца з намі, нехай кожнаму з вас удзяляе сваіх ласкаў. Нехай асвячае розум і ўзмацняе вашае сэрца,
каб яно перад абліччам усялякіх жыццёвых выпрабаванняў было моцным і упэўнена крочыла тым шляхам, які вызначае нам Бог, шляхам годнага жыцця чалавека ў гэтым свеце, шляхам да вечнага збаўлення. Ну і кульмінацыйным момантам гэтай урачыстасці, які абвяшчае прыгажосць у воскресенне Езуса Христа і ёсць сведчаннем нашай веры ў гэтую праўду, зараз адбудзецца рэзуррэкцыйная працэсія, да якой усіх вас сардэчна запрашаю. І таму зараз нашу увагу зноў скіруем на магіле Езуса Христа, адкуль, урачыста заспяваўшы радаснае аллелюя, пойдзем з вамі у працэсіі, у велікоднай працэсіі, абвяшчаючай праўду аб уваскресенні нашага збаўцы. Заспяваем на выстаўленні Найсвяцейшага сакрамента. Господ сапраўды воскрос. Падчас літургіі пасхальнай вігіліі, якую мы разам святкавалі ў святую ночу Воскресення, мы перажывалі гэтую ісціну, слухаючы Божае Слова і беручы ўдзел у Еўхарыстыі. Урачыстая працэсія, якая адбудзецца праз хвіліну, гэта нашае абвяшчэнне свету, якому Христус прынёс надзею жыцця, што Ён жыве. І гэта Ён, нашае жыццё і ўваскрэсенне. Няхай нашыя сэрцы палымнеюць верай і любоўю, асвячаюць свет, якому мы ідзём сведчыць аб уваскрэсенні і жыцці Хрыста. Христос уваскрос! Сапраўды воскрос! Христос уваскрос! Сапраўды воскрос! Христос уваскрос! Сапраўды воскрос! Падчас пасхальнай вігіліі мы чулі заклік. Узрадуйцеся ўжо хоры анёлаў у небе, узрадуйцеся Божыя слугі, няхай званы абвяшчаюць збаўленне, бо на карысць вялікага валадара перамога. Весяліся і зямля, апрамененая ўзнёслым бляскам, бо асвяціў цябе промень з прадвечнага валадара. Цэлы свет няхай адчуе, што вызваліўся ад цемры. Узрадуйся, касцёле наша маці, аздоблены зяннем іскрыстага святла. Няхай гучным спевам напоўніцца гэтая святыня. Паслухмяныя гэтаму закліку, пойдзем ва ўрачыстай працэсіі за ўваскрослым Христом, каб вызнаць нашу веру ў яго перамогу над смерцю і д'яблам. У воскресламу Христу, прысутнаму сярод нас у Найсвяцейшым сакраменце, будзем дзякаваць за тое, што Ён адкрыў нам нябеснае валадарства.
Я ўваскрос і цяпер заўсёды буду з табою. Гэта словы Хрыста, скіраваныя да кожнага з нас. Я цяпер заўсёды буду з табою, не толькі як поўны велічы Бог з вышыняў неба, але таксама поўны чалавечнасці Бог з глыбіняў адхлані. Я прайшоў праз адхлань і ўваскрос. Я жыву, і я заўсёды буду з табою. Ва ўсіх тваіх адхланнях, у гадзіны тваёй самоты і роспачных сумненняў. Я ўваскрос, і цяпер заўсёды буду з табою. Гэта Пасха, гэта нашае збаўленне, гэта нашае свята, і гэта дзень, што стварыў Пан. Як першы і завяршальны дзень новага стварэння, новага жыцця, у якім сонца, сам Хрыстус ніколі больш не зойдзе. Ці ж можна сказаць нешта большае ў гэты дзень? Гэтым ужо сказана ўсё самае неабходнае, усё, без чаго нам ніяк не абысціся. Існуе любоў, што мацнейшая за смерць. Мы бачым, як рэзурукцыйная працэсія вырушыла з касцёла на вуліцу, каб засведчыць усяму наваколлю пра тое, што Езус Хрыстос уваскрос. Напэўна, сярод прысутных вернікаў у касцёле ёсць прадстаўнікі нашай братняй царквы, праваслаўнай царквы, і ўжо зараней хочацца павіншаваць тых, хто будзе святкаваць Вялікдзень пазней па ўсходняму календару. Вельмі радасна з той нагоды, што папа Францішак і патрыарх Кірыл сустрэліся на Кубе, каб заявіць, падпісаць сумесную дэкларацыю аб супрацоўніцтве, аб тым, што мы з'яўляемся не супернікамі, але братамі ў веры. Папа і патрыарх сумесна ўзнеслі свой голас у справе устанаўлення трывалага міру у рэгіёне шляхам перамоў, а не эскалацыі канфлікту. Пры гэтым яны падкрэслілі, што ў нашу трывожную эпоху неабходна развіваць міжрэлігійны дыялог і ніколі не апраўдваць злачынства рэлігійнымі лозунгамі. Асобнай увагі заслуговая сумесная ацэнка адраджэння веры ў Расіі і ў краінах усходняй Еўропы, у Беларусі таксама, дзе многія дзесяцігоддзі яна жорстка пераследавалася, і дзе сёння католікі і праваслаўныя сумесна сведчаць евангельскія каштоўнасці і вядуць шырокую дабрачынную дзейнасць. Прадстаяцелі абедзвюх цэркваў таксама выказалі сваю занепакоенасць паступаючымі працэсамі абмежавання прынцыпу рэлігійнай свабоды ў многіх краінах свету, якое выяўляецца ў выцясненні хрысціянства на перыферыю грамадскага жыцця, а таксама абмежаваннем правоў хрысціян і нават іх дыскрымінацыі. Асаблівай апекі патрабуюць бедныя і бежанцы. Дух нястрыманага спажывецтва вынішчае рэсурсы планеты, а няроўнасць у размеркаванні зямных скарбаў вядзе да сацыяльнай несправядлівасці. Падчас сустрэчы папы і патрыарха была закранута праблема захавання як народжанага, так і ненароджанага жыцця, як самага вялікага Божага дару, а таксама непрымальнасці выкарыстання рэпрадуктыўных тэхналогій для маніпулявання чалавечым жыццём. Папа Францішак і патрыарх Кірыл на Кубе заклікалі моладзь уцелаўляць у штодзённым жыцці прынцыпы Евангелля і заставацца вернымі Божай праўдзе, з якой далёка не заўсёды сумяшчаюцца сучасныя секулярныя стандарты. Місія абвяшчэння Евангелля, да якой пакліканы ўсе хрысціяне, і католікі, і праваслаўныя, павінна праводзіцца з узаемапавагай адзін да аднаго і без праяўленняў празелітызму, памятаючы аб тым, што католікі і праваслаўныя – гэта не супернікі, але браты. Шмат таксама падчас сустрэчы было прысвечана ўвагі праблемам брацкай Украіны, дзе канфлікт, які ўсё яшчэ трывае, прывёў да незлічоных цярпенняў і стаўся прычынай глыбокага эканамічнага і гуманітарнага крызісу. Папа і патрыярх заклікалі ўсе бакі канфлікту і ўсе цэрквы сумесна працаваць над мірным вырашэннем канфлікту.
Напрыканцы дэкларацыі папа і патрыарх падкрэслілі, што католікі і праваслаўныя пакліканы разам супрацоўнічаць у галіне абвяшчэння Евангелля, каб свет паверыў у Хрыста ўваскрослага. Гэта вельмі важнае і адказнае супольнае заданне, і ад яго паспяховага выканання будзе залежаць будучыня чалавецтва. Яны з надзеяй звярнуліся да Марыі, каб сваім прадстаўніцтвам умацоўвала хрысціян, і каб яны ў Богам устаноўлены час былі сабраны ў міры і адзінадумстве ў адзіны Божы народ. У гэтую хвіліну хор спявае старажытны хрысціянскі гімн «Тэдэум» «Цябе, Бога, праслаўляем». У гэтыя хвіліны гэтымі прыгожымі словамі і мелодыяй вернікі хочуць выказаць сваю падзяку і любоў да Езуса Хрыста, які з любові прыйшоў у гэты свет, каб выканаць волю Айца Нябеснага і збавіць усё чалавецтва ад пракляцця граху. Пагэтаму кожны, хто верыць у тое, што Езус уваскрос і жывы, можа мець таксама ўдзел у ягонай перамозе над смерцю.